Кніга Йова, раздзел 35. Тады Элію вось што сказаў: «Ці справядлівай здаецца табе твая думка, што ты сказаў, апраўданне маё перад Богом? Бо сказаў ты, што карысці табе, які прыбытак будзе табе, калі б я учыніў грэх? Дык я адкажу на твае прамовы і прыяцелям тваім разам з табой. Глянь на неба і прыгледзься, і паглядзі на хмары, што яны вышэйшыя за цябе. Калі ты ўчыніш грэх, што зробіш ты яму? А калі злачыннасці твае будуць памнажацца, што зробіш ты супраць яго? А калі будзеш чыніць справядліва, што падаруеш яму? Або што атрымае ён з тваёй рукі? Чалавеку, падобнаму да цябе, бязбожнасць твая пашкодзіць, а справядлівасць твая дапаможа сыну чалавечаму. Ад мноства крыўдзіцеляў будуць крычаць, і стагнаць будуць праз сілу рукі прыгнятальнікаў. Але ніхто не сказаў: «Дзе ж Бог, які мяне стварыў, які даў спевы ноччу, які вучыць нас болей за зямных жывёл і больш за птушак паднебных дае нам мудрасць?» Там яны лямантуюць, але ён не выслухае з прычыны пыхлівасці злачынцаў. Канешне, марна, не пачуе Бог і не ўбачыць усемагутны. Хоць ты сказаў: «Не бачу яго», але суд перад ім, чакай яго. І цяпер, калі ты гаворыш, гнеў яго не прыносіць пакаранняў, і ён не помсціць моцна за злачынства, надарма ён адчыніў вусны свае і бяздумна словы памнажае.